Не хвалюйся, нічого страшного. Уся справа у капелюші. Усім привітання. Ой, добрый вечер, сябры. Буслик, ты что-нибудь разумеешь? Полинка некуда вельмі спяшалася. Толькі чамусьці гэты капелюш тут пакінула. Напэўна, ён няні не падышоў да сукенкі. А чаму тады яна сказала некаму уся справа ў капелюшы? Ну, можа таму, што гэты капелюш няне Палінцы вельмі падабаецца. Тады б яна яго з галавы не здымала. А можа, наадварот, ён ёй зусім не падабаецца. Усё не тое ты гаворыш. Я лічу, што гэты капелюш незвычайны, і таму у ім уся справа схаваная. Лічыш, ён чароўны? Можа, шапка-невідзімка? Давай праверым. А давай. Ну як? Бачна мяне? Яшчэ як. Значыць, гэта не шапка-невідзімка. І дзе ў ім можа ляжаць справа? Буслик, я ведаю, што рабіць. І што? Сядай у капелюш. Ой, як? Ты ж птушка. Сядай быццам у гнездо. Тёма, ну, як? Нешта не тое. Вылазь з капелюша, бо ты на Буслика не падобны, а на курыцу. Скажи ко-ко-ко. Ой, не, я не хочу быть курицей. Я буслик і лятаю высока. Ай, лепш бы ты сказаў, чым загадка гэтага капелюша. Трэба няне Палінку дачакацца. Яна дакладна ўсе сакрэты ведае. Ну так не цікава, мне хочацца самому ўсе сакрэты разгадаць. Тады я не ведаю, чым табе дапамагчы. Што ты робіш? Ой, Я не ведала, што мой капелюш яшчэ і бегаць па пакоі ўмее. Ага, у яго яшчэ пухнаты хвост ёсць. Тёмачка, калі табе падабаецца мой капелюш, я дам табе яго панасіць. я думаў, што ён незвычайны, але памыляўся. Вядома, незвычайны. Я заказвала яго у аднаго знакамітага дызайнера і сама яго вельмі люблю. Але калі ён вам падабаецца, я магу пазычыць на некаторы час. Можаце зрабіць прыгожыя фотаздымкі ў ім. Паліночка, мы пачулі, як ты сказала, што ўся справа ў капелюшы. Вось мы і шукалі гэтую справу. Дакладней, сакрэт твайго капелюша. Уся справа ў капелюшы? Ты так па тэлефоне некаму гаварыла. Так і ёсць. Гэта я сваёй сяброўцы казала і прасіла яе не хвалявацца. А чаму тады ты капелюш тут пакінула, а не сяброўцу панесла? Таму што ўся справа ў капелюшы кажуць тады, калі ўпэўнены ў поспеху сваёй справы. А справа ў нас вельмі адказная выступіць на конкурсе. І вы з сяброўкай упэўнены, што выступіце выдатна? Так, у нас цудоўны нумар. Я і вас на выступленне запрашу. Толькі вось не ведаю, у капелюшы выступаць ці без яго? А без яго можна? Можна, без яго нават зручней. Няня Палінка, пра выступленне я зразумеў. А вось пра справу ў капелюшы нічагошачкі. Зараз растлумачу, адкуль такое выслоўе пайшло. Дзеля гэтага мы перанясемся на некалькі стагоддзяў у мінулае. Здорово! Паляцелі! Вось мы ў мінулым. І ўявіце, што ты, Тёма, хочаш адправіць вельмі важнае пасланне Бусліку, які жыве далёка ад цябе. Як ты гэта зробіш? Адпраўлю па электроннай пошце. Што ты? Такую пошту прыдумаць праз некалькі стагоддзяў. Тады можна скарыстацца звычайнай поштай. Правільна, і паштальёнам буду я. Я пакладу важнае пасланне ў капелюш для надзейнасці. І вельмі хутка пабягу да Бусліка. Бягу. Оп! Ганец Палінка даставіла мне пасланне. Так і ёсць. Ваша важная справа ў капелюшы. Ай, давайте яе сюды. Калі ласка. Справа зроблена. Яна паспяхова завершана. Цяпер вы зразумелі, адкуль пайшоў такі выраз. Адным словом, вся справа ў капелюшы. Ну а зараз давайте вяртацца ў наш час і глядзець цікавы мультфільм. Давайте. Ой. Ой, ну а
зараз бяжыце хутенька мыць тварыкі, чысціць зубкі, класціся спаць. Не хвалюйся, Полиночка, мы хутенько. Цікавых усім снов! Добраныч, маленькія. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай,